А у контрабандиста блакитные вочы, ён працуе штоночы, робіць цёмную справу, порушаючи права и закон криминальный, праз границу тягае контрабандный товар. А у контрабандиста сталёвыя нервы, ён гуляе у цемры, в небяспечныя гульні, і драпежная куля нецярпліва чакае, каб нарэшце спаткацца, каб напіцца крыві. Ды у контрабандиста ёсць ад кулі замова, не баіцца ён змовы і таемнае пасткі, не баіцца суддзі ён, не баіцца ён кратаў, ён за кратаў да хаты всё адно уцячэ. Бо у контрабандиста ёсць на сэрцы наколка, там ключы і голка, і кажанавы крылы, ён турэмныя дзверы тым ключом адмыкае, і у цемры знікае, не сказаўшы гудбай. Тут на памежы каменныя вежы, жалезные двери, замки и засовы, таемные пастки, подземные сховы, маўклівыя маски, на тварах аховы, ім сэрца і душы аплецены дротам і токам, атручана кроў.